У сувереннай Беларусі IT-індустрыя адна з самых дынамічна развіваючыхся галін. І з кожным годам у гэтай сферы замацоўваецца ўсё больш спецыялістаў. І калі праект IT-краіна адзначае свой 10-гадовы юбілей, то аналагічны яму IT-маладзечна толькі нядаўна заявіў аб сваім нараджэнні. Таму цікавасць да мерапрыемства праявілі і моладзь, і грамадзяне пажылога ўзросту. Суть проекта – это IT для народа. Мы хотим дать народу, нашим жителям, рабочие места, причем рабочие места не абы какие, а за границей, высококвалифицированные места, чтобы наши люди, живя дома, работали за рубежом. Базовых знаний достаточно, потому что есть специальные для удаленной работы разные. Есть и диспетчеры, которым не нужна почти никакой квалификации. Есть и сайты, но сайты простенькие, сайты конструкторы. Есть и работа копирайтера, есть и другие виды работ, которые могут позволить человеку найти себя в этом проекте. Всего более 200 профессий. Гэты праект павінен змяніць горад, упэўнены заснавальнікі праекта IT-маладзечна. Недахопу ў работніках быць не павінна. Нават калі ў чалавека ёсць базавыя камп'ютарныя веды, то гэта ўжо добры плюс. Астатняе можна дабраць на месцы. Да таго ж, работнік будзе мець справу з кампаніяй юрыдычна аформленай, а не з віртуальным работодаўцам, а гэта заўсёды выклікае большы давер. Обучение вначале бесплатное. Да, вначале бесплатное, и мы учим сразу, у кого слабые знания компьютерной грамотности, а потом уже учим основной специальности. Курс основной специальности очень маленький, максимум неделя, там несложные, за исключением программистов там и так далее, высококвалифицированных айтишников. А всем остальным это очень легкие и простые подготовительные периоды. Беларусь уваходзіць у лік сусветных лідараў па экспарту IT-паслуг на душу насельніцтва. Да нядаўняга часу лічылася, што працаваць у сферы IT-індустрыі могуць толькі людзі з дыпломам праграміста. Але на сустрэчу ў Палацы культуры спікеры форума прыводзілі прыклады, калі моладзь удала асвойвае новыя веды і самастойна. Начинал я все с нулевых знаний, и я не обучался в БГУИРе там, или еще где-то. Мне приходилось доставать информацию с бесплатных курсов, с платных курсов в интернете, из дома. Вот. И обучившись самостоятельно, без преподавателей, без менторов, с нуля, теперь я полностью работаю как полноценный 3D-дизайнер, то есть я предоставляю дизайн-проекты, разработки. То есть для меня это огромная возможность, я в этом нашел себя профессионально, я обучился. Вот, и теперь зарабатываю конкретно на этом, то есть это мой хлеб. В команде есть опытные ребята, делятся с ними знаниями. Это очень перспективно, потому что человек без оплаты каких-то дорогих курсов, без обучения в университете практически может стать программистом за некоторые месяцы, если он очень будет стараться и проявлять прилежность и интерес, и будет более опытных ребят спрашивать и читать материалы, которые ему дают. Інтэрнэт і камп'ютарныя тэхналогіі вельмі хутка пранікаюць ва ўсе сферы жыццядзейнасці чалавека. IT-сектор сёння дае краіне 6% валавага ўнутранага прадукта, а свае паслугі ў праекце IT-маладзечна могуць аказваць людзі з самых розных прафесій: бухгалтары, журналісты, кансультанты, дызайнеры, настаўнікі, контент-менеджеры. Тут гатовы прымаць на работу і тыя катэгорыі грамадзян, якія маюць праблемы з працаўладкаваннем, хто па стану здароўя, хто по іншых обставинах. Если этот проект заработает, то, конечно, мы надеемся на создание новых рабочих мест, на трудоустройство наших незанятых граждан, особенно молодежи и людей с ограниченными возможностями, инвалидов. Я представляю клуб «Ветрысь». Это клуб людей, якія аб'ядналіся з такой мэтай працаваць разам адпачываць, разам нейкія ініцыятывы рабіць. Вось, я сюды прыехала як прадстаўнік гэтага клуба. Это людзі з абмежаванымі магчымасцямі, дарэчы, у асноўным уваходзяць у гэты клуб, каб даведацца, як нашыя людзі могуць папрацаваць у гэтай IT-стране, павучыцца, даведацца нешта новае.
Работа по інтэрнэту дазваляе працаваць на любыя рынкі і на любой адлегласці, што немалаважна ў першую чаргу для моладзі. Гэта значыць не абавязкова выязджаць за мяжу, каб атрымліваць добры заробак. Да таго ж праца ў кампаніі можа быць як асноўнай крыніцай даходу, так і дадатковай. Дзякуючы праграме «Беларусь IT-краіна» і праекту IT-маладзечна, людзі маюць магчымасць зарабляць грошы, прыносіць карысць эканоміцы і распрацоўваць канкурэнтаздольныя прадукты інфармацыйных тэхналогій. В будущем Беларуси необходимо создать до 1935 года не менее 2 миллионов рабочих мест, связанных с информационными технологиями, нано, биотехнологиями. Причем работать можно удаленно. Мир глобален. Сегодня, имея компьютер, айфоны, мы можем получать заказы с любой точки мира. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТВ.